Я Наукович Александр. Ну, больш знакаміты стаў медыйна як Лахвіч, гэта мой пазыўны. На пачатку паўнамаштабнай вайны я паехаў ва Ўкраіну ваяваць за Ўкраіну. Зараз знаходжуся ў Польшчы, зрабіў сабе перапынак. Всё, я адпачыў, зрабіў легалізацыю і буду вяртацца зараз зноў туды, дзе, як мне падаецца, маё месца. Нарадзіўся ў Менску, ўсё жыццё пражыў у Менску, перыядычна ездзіў у вёску да бабулі, і вось адтуль я ўзяў сабе назву. Нават не назву, а пазыўны, бо назва вёскі Лахва. І я, каб гэта было на слыху, каб я заўсёды памятаў, адкуль ідуць мае карані, назваўся Лахвічам. Вучыўся ў школе, потым паступіў у універсітэт, але зразумеў, што вышэйшая адукацыя на сённяшні дзень яна не моцна мне дапаможа ў жыцці, таму я яго не скончыў. Працаваў на розных працах, але больш за ўсё знайшоў сябе аніматарам. Я насамрэч, калі ўзгадваю гэты час, для мяне гэта найлепшы час. Камунікацыя з дзецьмі, вывучэнне гісторыі, вось як правільна прыгожа яе прыпаднесці. Я быў не аніматарам типа герояў амерыканскіх, да, там Чалавека-паўка і так далей, а мы перапраналіся ў гістарычных персанажаў: вікінгі, шляхта, рыцары і так далей. Вось, мне вельмі падобаецца мая праца, таму зараз я збіраюсь на вайну, але пасля перамогі ў Беларусі, калі будзе зруйнаваны рэжым, я хацеў бы павярнуцца менавіта на гэтую працу, таму што яна мне вельмі падабаецца. КР так трапілася, што я пайшоў менавіта дзеля таго, каб паглядзець, як працуе гэтая палітыка. Быў час тут, пайшоў паглядзець, і ведаеце, я даволі шчыры чалавек, я лічу сябе шчырым чалавекам, і я хацеў вось сваім прыкладам паказаць, што у КР можна патрапіць і можна працаваць. Калі у людзей ёсць палітычныя амбіцыі, калі ў іх ёсць нейкі накірунак, які б яны хацелі прапрацоўваць, то, ну, вось, калі ласка, КР – тое месца, з якога нам можна пачынаць будаваць парламент. Карацей, асноўная мэта – зрабіць аўтарытэтны орган. Дзеля гэтага, як па мне, трэба дапамога беларусам у Беларусі, бо калі мы не будзем з імі камунікаваць, то КР не будзе моцным аўтарытэтным органам. Тобто нам зараз трэба здабыць той аўтарытэт, але не словам, а справай. Не буду сёння тыкаць пальцам, хто правы, хто не правы. Але давайте увядзем адказнасць, і калі ты абяцаеш, то ты выконваеш. Тут я хачу заўважыць тое, што я за паўгады ў КР, я нічога не зрабіў, шчыра скажу, я нічога не зрабіў, але у мяне ёсць думкі наконт законапраектаў. У хуткім часе я спадзяюся, што падчас 2 тыдняў, пакуль я буду яшчэ ў Польшчы, я дапрацую, каб гэта было прыгожа, каб гэта было, ну, чытабельна, каб гэта было зразумела. І пытанні будуць вострыя, важныя, якія трэба падымаць. Паглядзім, што з гэтага атрымаецца. Паглядзім, вось праз 2 тыдні, я думаю, што я напішу. З цягам часу я не хочу зноў балатавацца ў КР, таму што я не палітык. Гэта складаная рэч, кожнаму сваё. Давайте мы сканцэнтруемся на тым, хто што можа рабіць. І калі ў мяне атрымоўваецца ваяваць, калі ў мяне ёсць моц, сілы на гэта, то я ўпэўнены, што гэта таксама важна. А палітыкай няхай займаюцца палітыкі. Але каб гэта было шчыра, вось зноў падкрэслю, што павінна быць камунікацыя з людзьмі, павінны быць адказы на пытанні ў людзей, што гэта за арганізацыя, а што вы зрабілі. І калі мы насамрэч здабудзем гэты аўтарытэт, то я бачу, у будучыні мы з КР зробім сапраўдны парламент. Як ты лічыш, як можна дапамагчы беларусам унутры Беларусі? Як мінімум не забывацца на сем'і палітвязняў і дапамагаць грашыма і ўсім, чым людзям неабходна, ну, якая ёсць неабходнасць. Я разумею, што гэта складана, што перавесці туды штосьці, гэта хунтай наказуема, але ну, нельга супыняцца і
Ну, трэба рабіць проста асцярожна, акуратна і вось менавіта справай. Разумееце, не абяцаць ім, што мы там памятаем пра вас, там вы мужныя. Гэта і так зразумела. Я шчыра скажу, што у лукашысцкай турме намага горш, чым на фронте. Ну, гэта маё меркаванне. Таму што на фронте смерць хуткая, а у Беларусі у лукашысцкай турме цябе катуюць штодзённа. І для мяне насамрэч гэта людзі, яны героі. Але як ім дапамагчы, калі туды не даходзяць ні перадачы, ні лісты, нічога? Давайте сканцэнтруемся тады на іх сем'ях. Але асцярожна, дзеля таго, каб да гэтых сем'яў не прыходзілі карнікі. Неяк так. А можаш ты падзяліцца, што гэта за законапраект, які ты рыхтуеш? Калі гэта не сакрэт? Нет, гэта не сакрэт. Гэтыя законапраекты, на мой погляд, павінны былі з'явіцца яшчэ ў 90-х. Гэта акупацыя Беларусі. Акупацыя Беларусі пачалася яшчэ з 90-х гадоў, калі моцны ўплыў мала Расея. На сённяшні дзень мы бачым расійскія войскі на тэрыторыі Беларусі, і не проста яны там стаяць, ці нейкія вучэнні. Яны развязалі вайну з суседняй краінай, Украінай. І, на мой погляд, тут я можу шчыра заявіць, што маё меркаванне Беларусь акупавана. І у законапраектах гэтых я буду абапірацца на дадзеныя. Ну, доўга распавядаць. Я, калі распішу, я закіну. І я разумею, што, можа быць, па сусветнай юрысдыкцыі мяне не падтрымаюць. Але я паспрабую. Таму што асноўнае, што я бачу, гэта каб беларусы прыйшлі да таго, да усведамлення таго, што Беларусь акупавана. Як мы можам звяртацца да розных еўрапейскіх краінаў з пытаннем акупацыі Беларусі, калі мы на ўзроўні КР яшчэ не прынялі гэты закон? Вось мэта будзе ў мяне такая. Якія ў цябе планы на бліжэйшыя 2 гады ў каардынацыйнай радзе? Глядзіце, КР я не пакідаю, я дзеля гэтага спецыяльна еду ў ЗСУ часціну, якая, ну, разумееце, калі я быў у палку, імя Кастуся Каліноўскага, ён падпарадкоўваўся ГУР, галоўнае ўправленне розвідкі. Там закон выйшаў, што немагчыма займацца палітыкай. Ну, я не буду разглядаць, мы ўсё ж таку туды едзем як добраахвотнікі, і мы падпарадкоўваемся на тэрыторыі Украіны украінскім законам. Але я чуў, што ў ЗСУ часціне такіх абмежаванняў не мае. Таму вось я зараз еду не ў полк, я еду ў ЗСУ часціну, дзе я буду, акрамя сваёй військовай працы, калі ў мяне будзе хапаць часу, зразумела, прыярытэты будуць расставлены правільна. На вайне я буду займацца ваеннай справай, але я не буду забываць на КР. І калі будзе магчымасць, я буду і на паседжаннях і на разглядах законапраектаў проста на звязку з дэлегатамі. Спадарства, вайна працягваецца. Часціна гэта 225-й батальён ЗСУ. Там ёсць механізіраваны підроздзел беларускі, ну, да, беларускі, ТУР завецца. Я лішнего баюсь просто сказаць, колькі там чалавек, хто там, што там, але яны набіраюць людзей. І калі цікава, я можу пакінуць спасылку тэлеграм-бота, куды можна напісаць і патрапіць у гэтую часціну. Калі ёсць жаданне ваяваць за Украіну з перспектывай вызвалення Беларусі, то калі ласка. І вось гэты танк з чырвона-белым сцягам, які камандзір якога з'яўляецца Жэрар, вы яго ведаеце, ось гэтыя падзеі адбываюцца менавіта ўжо у Курскай Народнай Рэспубліцы. Напрыканцы хочу сказаць, у мяне ёсць YouTube-канал, я там дзелюся сваімі думкамі, я адкрыты чалавек, таму пішыце. YouTube-канал Лахвіч можна знайсці у YouTube. Ну, ось, таму, калі будуць нейкія пытанні да мяне, то, калі ласка, пішыце. Ну, а так, да перамогі разам, слава Украіне і жыве Беларусь!